Все, мы ў прамым эфіры. Я зараз правяраю, ці мы сапраўды ў прамым эфіры. Это роўна зойме пару секунд, і мы пачынаем. Так. Добра. Все. Мы ёсць у прамым эфіры. Усім прывітанне. У нас сёння сустрэча связана, як звычайна, з супольнасцямі. Вы слухаеце і глядзіце прамое ўключэнне, назовем так, стрымаў пра супольнасці, думаю, супольнасці. Я Михаил Волчак, і сёння будзе пра музыку, пра утопіі і пра супольнасці. І маім госцем з'яўляецца Павел Нехаяў. Павел, прадстаўся трохі, распавядзі, каб я нічога не пераблытаў у прадстаўленні. Часам гэта здараецца. Дзякуй. Рад бачыць. Нарэшце, на жаль, мінулы раз не атрымалася. Спадзяюся, што зараз усё будзе окей. Павел Нехаяў. Я даследую музыку і гукавую культуру, то, што называецца Sound Studies і сацыялогія музыкі. У музычнай сцэне беларускай электроннай я дастаткова даўно, ад канца 90-х, і даволі доўгі час выступаў сам за сваёй музыкай. Апошніх некалькі год я не выступаю, музыку не пішу, але я ўсё роўна ёю цікаўлюся, і мне цікава, што адбываецца з нашымі музычнымі сцэнамі і в Беларусі, і па-за яе межамі. Так што дзякуй табе за магчымасць пагаварыць пра гэта, і не толькі пра гэта. Спадзяюся, штосьці карыснае даведаемся. Да, дакладна. Насамрэч, гэты вось наше ўключэнне, гэты стрым быў натхнёны маім праслухоўваннем твайго расповеду на вось гэтай кангрэсе навукоўцаў у верасні, які быў у Берліне. І таму я вырашыў, што трэба трошкі пагрузіцца, і вось гэты эфір твой досвед, я думаю, што ён сапраўды вялікі. Ты кажаш, што ўжо там за 25 год ты штосьці робіш, і я трохі таксама назіраў. Гэта выглядае вельмі такая ініцыятыва чалавека ці людзей. Можа быць, сёння мы гэта таксама раскроем. У сфарміраванні вось гэтай сцэны электроннай, там стварэння якіхось там мерапрыемстваў. Вось, і як я разумею, што ты меў досвед таксама развіцця так свайго лейба, і вось такіх падобных рэчаў. Вядома, сёння наш фокус на супольнасці. Перад тым, як я пачну задаваць пытанні, ёсць трохі такога уводнай часткі. Гэта, значыць, трэці стрым пра супольнасці зімовага сезону. Я іх раблю перыядычна. Вось гэта на сёння 6-й выпуск, былі першыя там у канцы лета. Можа, буду рабіць кожны сезон, пагляджу на настрой, на энтузіазм, але тэмаў у мяне шмат, і мне вельмі важна на сёння падтрымліваць вось гэты дыскурс размоваў пра супольнасці, мысленне супольнасцяў. І я фокусуюся больш на такім узроўні невялікіх груп, невялікіх калектываў, з якіх усё пачынаецца. Значыць, што яшчэ у маім... Наконт кнігі часам пытаюць, як ідзе яе выданне. Насамрэч, на сёння вось гэты этап дызайн, значыць, вёрстка па-нашаму. Ужо два вялікіх раздзела завярстана. Ідзе 21-я тэма з 29, таму трымаю, трымаем кцюкі, кажуць палякі, каб яно давярсталася. Ну і пасля будзе друк. Спадзяюся, таксама пацягну гэта фінансава, таму што я гэта раблю ўсё за такім сам выдатам, за свой кошт, за тое, што там сам накапіў, ці яшчэ дакаплю да гэтага часу. Таму, каму падабаецца тое, што я раблю, можаце нас па спасылке там ёсць на гэты зайсці на Баймі-кофі і вось прадзамовіць кнігу. Можна электронную, можна папяровую. Значыць, хто цікавіцца тэмамі таксама, ці будзе штосьці выходзіць наперадзе, можна падпісацца на канал. Я вельмі рэдка штосьці ствараю, але калі ствараю, спрабую гэта больш-менш якасна. Якасныя тэмы падымаць, там, рыторыка, вось. Таксама можете падпісацца і будзеце ў курсе, што як пра супольнасці.
Вось. А пра што кніга, ўласна, да, хто першы раз, кніга пра пра свой досвед, пра падсумаванне свайго досведу ў стварэнні, гадаванні супольнасці, удзелу ў супольнасцях. Ну і тое, што, на мой погляд, супольнасці гэта та гуманітарная веда, якая зараз так недаацэнена ці вельмі камерцыялізавана. І я хацеў бы развіваць дыскурс такіх грамадскіх, грамадзянскіх супольнасцяў. У тым ліку мы сёння трохі падымем гэту тэму, да, менавіта так з боку музыкі зойдзем. Але на пачатку, каб задаць рамкі размовы, да, неабходна даць дэфініцыю супольнасці, каб мы хаця бы, ну, я, па-першае, абмежаваў сваю фантазію, ну і было ясна слухачам і гледачам, пра што гэта ўсё, ну, наша размова сённяшняя будзе адбывацца. Вось, таму, Павел, дай сваю дэфініцыю супольнасці, вось, і будзем у гэтым рэчышчы крочыць далей. Я, шчыра кажучы, чакаў гэтага пытання, што будзе пытанне пра дэфініцыю, але я яго не дам. Дэфініцыі не дам. Чаму? Патлумачу. Таму што, насамрэч, у сацыялогіі, якой я займаюся, дэфініцый проста кніжка за кніжкай выходзіць, мабыць, штотыдзень. І я недаўна пераглядзеў парачку, і кожны піша пра тое, што гэта, здавалася б, адна з самых лёгкіх тэмаў, а насамрэч адна з самых складаных. І кожны даследчык прапануе сваю. Чым займаюся я? Я не даю адказаў, шукаю пытання. Так? Шукаю адказы, задаю пытанне. Таму што, насамрэч, в залежнасці ад таго, што ў вас за супольнасць, ці лічыце вы сябе супольнасцю, чым вы займаецеся, у вас будзе сваё бачанне. Ну, ці так скажу, што я займаюся сацыялогіяй, якаснымі метадамі, дзе ты размаўляеш з людзьмі, бярэш інтэрв'ю, допустим, і будуеш тэорыю сваю не з абстрактных лічбаў, напрыклад, ці са сваіх разважанняў, а з таго, што людзі самі думаюць, як яны бачаць свой свет, сваю супольнасць. І гэта насамрэч мне вельмі гэта цікава, таму што кніжкі это адно, тэорыя адно, а тое, як людзі бачаць свае стасункі з іншымі, сваю сумесную дзейнасць, візію нейкую сваю супольную, свае групы. Гэта самае цікавае. І літаральна некалькі такіх прыкладаў, што у англамоўнай літаратуры, калі говораць пра камьюніці, супольнасць камьюніці, то там ёсць такі два галоўных спосабы глядзець на супольнасць. Першае, гэта такі community studies, гэта насамрэч вывучэнне лакальных нейкіх суполак. То бок не супольнасцяў, звязаных агульнымі інтарэсамі, агульнай дзейнасцю, тое, што, як мне здаецца, у фокусе тваёй увагі, а супольнасці аб'яднаныя сваёй лакальнасцю. То бок тым, што людзі проста банальна жывуць побач, яны суседзі. Так? І гэта трошкі іншае. Яны могуць жыць адно з адным побач, але ў іх можа не быць абсалютна ніякіх перасячэнняў ці мала перасячэнняў па каштоўнасцях, па інтарэсах, па дзейнасці, якую яны хочуць, ці бачанні таго, як павінна развівацца іхная група. Нават калі мы гаворым пра лакальныя супольнасці, то іхні двор, напрыклад, так, ці раён. Я вось адразу вспоминаю першы эпізод тваіх размоў з Андрэем Незерінам, дзе ён расказваў пра асмалоўку. Вось у людзей была тут аб'яднаная і супольнасць у сэнсе лакальнасці, то бок людзі, которые жывуць побач, і яны маюць супольны інтарэс адстаяць свой раён, каб яго банальна не знеслі. І вось гэта аб'яднанне лакальнай ідэнтычнасці, плюс гэтай візіі, што мы хочам бачыць свой раён надалей квітнеючым, зялёным, а не забудаваным чымсьці яшчэ, вось яны супалі і далі магчымасць людзям адстойваць тое месца, у якім яны жывуць. Так?
Гэта адзін спосаб глядзець вось праз лакальнасць. А іншы гэта якраз вывучаць супольнасці, звязаныя дзе людзі звязаныя паміж сабой пэўнымі інтарэсамі, пэўнымі каштоўнасцямі і агульнай дзейнасцю. І вось калі вярнуцца да музычнай сцэны, то я быў удзельнічаў у розных супольнасцях музычных, так. Я магістрскую калісьці даўным-даўно пісаў пра суполкі аматараў пэўных электронных стыляў, тэхна, допустим, і псіхедэлічнага транса. І гэта былі даволі выразныя супольнасці. У кагосьці была больш сфокусаванасць на музыцы, хтосьці яшчэ вакол музыкі будаваў, скажем, такі стыль жыцця. У іх былі пэўныя рытуалы, пэўныя там тэмы для абмеркавання, і вот гэтыя супольнасці яны ўжо рабілі свае маленькія утопіі. Вот пра што мы пазней больш пагаворым. Окей, да. Пакуль па вызначэнням, як я разумею, вызначэнні ты як бы бачыш праз... трохі ж было вызначэнняў, я ўжо бачу. Ты не сказаў супольнасць гэта, але вызначэнне я вось адчуў, не ведаю, можа быць, гэта... Хутчэй прынцыпы такія, прынцыпы, на которых можа будавацца вызначэнне, але ўсё ж такі размаўляючы з пэўнай групай людзей, цікава даведацца ад іх, і потым ты будуеш тое, што называецца угрунтаваная тэорыя, grounded theory. Бо чалавек можа займацца нейкай дзейнасцю і нават не ведаць, што яна на пэўнай тэорыі, на пэўных каштоўнасцях заснаваная. Калі ты пачынаеш аналізаваць, ты бачыш вельмі ясную структуру і параўноўваеш яе з іншымі людзьмі, і ты бачыш, што насамрэч у гэтай супольнасці ёсць сістэма каштоўнасцяў, сістэма агульных дзеянняў, поглядаў, культура агульная, так, і так далей. Вось. Так што мне хацелася, можа, мы ў канцы эпізода нашага дойдзем да нейкага вызначэння, было б супер. А калі не, то я проста заклікаю тых, хто гэтым цікавіцца, проста прыдумаць сваё, што для вас супольнасць, што гэта? Гэта нейкае абстрактнае слово з падручніка ці тое, чым вы жывяце. Так што сорі, што я не даю адказаў. Все добра, гэта абсолютно окей, не пераймайся. Я хочу, ведаеш, вось пра кнігі, да? Я просто большасць аглядаў такіх, у свой час, назовем так, у канцы 2000-х, да, гэта было больш связано с рускамоўнымі кнігамі. У 10-х у мяне там часу не было, таму што я быў пагружаны ў гэтай практыкі супольнасцяў вельмі глыбінная і больш выкарыстоўваў, прыкладаў тое, што на практыцы да таго, што ў тэорыі параўноўваў, да? Вось, але я не трапляў вось на гэтую такі нейкія больш-менш адкрытыя крыніцы, прысвечаныя менавіта вось такім малым калектывам, да, такім на пачатку они эмерджэнтныя, такія вельмі неўстойлівыя, да, і вось калі у цябе ёсць штосьці ў галаве такое па аўтарах англамоўных, я ўжо сазрэў, вось, то было б цікава, ці падчас вось зараз, можа, штосьці ўсплыве, ці пасля нашай размовы я бы з задавальненнем штосьці, взяў і паглядзеў, таму што я лічу, што на сёння вось гэта кнігі, які там супольнасць агульнай практыкі, ці якія-небудзь там такія бізнес-арыентаваныя, ці падручнікі, ці нейкі там гайды там па стварэнню штосьці онлайн, вось гэта ўсё в такім такім тэхнакратызаваным стылі можна знайсці, але вось такое штосьці арганічнае, што узнікае вось, як ты кажаш, на падставе агульнага інтарэсу, ці дзеяння там, ці сітуацыі, ці нават, я бы так сказаў, тэрыторыі, але ў кантэксце не такога, што там кто-то кампанію супраць чагосьці пачынае, ці там заканчвае, да, таму што такое таксама ўзнікае, а ў кантэксце, вось, не ведаю, такім, можа быць, гістарычны, можа, яшчэ чым-небудзь, таму буду вельмі рады. Гэта, першае. Так, зараз скажу. Вось з апошняга мне калежанка падказала класнага нарвежскага прафесара-сацыолага, который займаецца музычнымі фестывалямі, тое, што мне цікава.
І аказалася, што ён увогуле займаецца самымі рознымі супольнасцямі, і ёсць дастаткова свежая кніжка, і яшчэ з англійскім прафесарам ён напісаў, называецца Communal Forms, як бы агульныя формы, камунальныя формы, і ён там разглядае супольнасць праз як бы некалькі такіх аспектаў. Супольнасць як агульны інтарэс, супольнасць як салідарнасць і так далей, і лакальнасць. І вось ён там таксама папярэджвае, што я не хачу даваць дэфініцыі, але галоўнае, што мы не гаворым тут пра лакальныя нейкія рэчы, тому што як бы то, што вы жывяце ў адным месцы, гэта можа нічога не значыць. Калі магчыма, можа назву гэтага аўтара і вось кніжкі дзе-небудзь памчаты, я пасля яго перакіну тут, каб ён застаўся, і такім чынам можна будзе слухаць. Дарэчы, хто слухачы, гледачы, вы зможаце пісаць пытанні, і я буду па ходу нашай размовы таксама задаваць гэтыя пытанні Паўлу, вось таму смела пішыце, задавайце. Наступнае, што я хацеў запытаць, гэта звязана вось гэта з тэорыяй і практыкай, што мы як бы в гэтай тэорыі даем, я ўжо трошки вылецела з галавы, але окей, можа быць яшчэ ўзгадаю. Добра, а можаш распавесці якія-небудзь прыклады суполак, у якіх ты ўдзельнічаў ці ствараў музычныя вось гэтыя, трохі так вось пагрузі нас у свой свет, вось у гэтай музыкі электроннай, таму што я даволі далёка ад гэтага, вось ад гэтага жанра. Пачыналася з таго, што ты ніколі не думаеш, што окей, я ствару супольнасць, і нават калі я яшчэ не глядзеў на гэта ўсё як даследчык, а проста арганізоўваў нейкія вечарыны разам з сябрамі, то, канешне, мы не думалі пра гэта ў такіх тэрмінах, што мы ствараем супольнасць, нам патрэбны нейкі падручнік, як гэта лепш зрабіць, як аптымізаваць сваю дзейнасць і так далей. Гэта было яшчэ, скажем так, у мінулым тысячагоддзі, і гэта адбывалася спантанна, як ты кажаш, эмерджэнтна, так? Маленькая групка сяброў, якая робіць вечарыны у маленькім горадзе беларускім. І паступова проста, дастаткова 2-3 людзям пачаць нейкую справу, і, магчыма, да іх паступова далучаюцца іншыя, калі ў іх ёсць супольны інтарэс і жаданне, і ресурс на тое, каб нешта рабіць. І вы штосьці робіце, і я б сказаў бы, што ўжо потым ты разумееш, што гэта сапраўды супольнасць, которая зрабіла маленькую, але нейкую сацыяльную змену ў сваім асяроддзі, у сваім горадзе, дзе былі перашкоды самага рознага кшталту, тыпу там прарэктар бегае і срывае вашы афішы вашых рэйверскіх вечарын і так далей. Але вы неяк негацыюеце гэтыя все выклікі, і вы штосьці робіце. Потым былі іншыя групы увогуле, калі гаварыць пра электронную музычную сцэну, у Беларусі ў кожным больш-менш буйным і нават малых гарадах былі нейкія такія асяродкі, которые займаліся арганізацыяй івентаў, вечарын, фэстаў, рэйваў, як хочаш называй. І звычайна гэта такія дастаткова, яны пэўны працяглы час існавалі, так, бо гэта неаднаразовыя такія зборкі людзей, хтосьці прыходзіць проста на вечарыну паслухаць музыку і патанчыць, а тыя, хто арганізуюць, хто грае там, яны знаходзяцца ў пэўных адносінах працяглы час і фармуюць вакол сябе кола людзей, которым цікава гэта, которые падзяляюць эстэтыку, напрыклад, гатовыя дапамагчы і так далей. І што я ўжо заўважыў праз некалькі год, што, в прынцыпе, немагчыма затрымаць гэта ў нейкім адным ідэальным стане, бо кожная супольнасць змяняецца. Яна трансфармуецца, яна разбураецца, унутры ёсць канфлікты з іншымі суполкамі, вось гэтымі групамі. І ідзе нейкі такі працэс. Інтуітыўна стала зразумела, што можна, конечно, імкнуцца да пэўнай перманентнасці, каб вось, окей, мы вось так працуем,
і заўсёды мы застаемся сябрамі, калегамі і робім все класна так. Але потым, калі я ўжо пачаў вывучаць там сацыялогію з антрапалогіі, я хочу падзяліцца вельмі класнай такой канцэпцыяй, што в прынцыпе заўсёды ёсць спаборніцтва паміж структурай і антыструктурай. Ну гэта вельмі абстрактна гучыць, але ну вы як структура, маленькая група, штосьці робіць, не ведаю, там рэдагуеце Вікіпедыю ці там праводзіце навучальныя гурткі, гурток вядзіце, чамусьці адзін аднаго вучыце і іншых. І альбо вы там, не ведаю, дбаеце пра свой двор. Раней ці пазней ўсё роўна ваша гэта суполка трансфармуецца. Не проста таму, што ну, хтосьці там кепскі і падрывае, канфліктуе. А гэта натуральны працэс. І вось паміж вось гэтай структурай і антыструктурай, нейкімі там дынамікай іншай, которую вносіць хтосьці, наватарства нейкае, элемент навізны, элемент рэформы, ён структуру разбурае. І гэта мы гаворым пра маленькія групы, але дакладна такі самі прынцып працуе, канешне, і ва ўсім грамадстве, і ў палітыцы, і гэта можна заўважыць на ўсіх. Вось гэта такі антраполог Віктор Тёрнер, вось ён пра гэта пісаў, і гэта ну, бачна вельмі шмат на чым. Можна пагаварыць пра самыя розныя рэчы альбо звярнуць на іх увагу, вы гэта заўважыце. І таму цікавыя вось гэтыя моманты, ну, важна цаніць той перыяд, які вы існуеце як такая супольнасць, захопленая вашай дзейнасцю, так? Бо, ну, я ўсё ж таки дзяліў бы две рэчы такіх. Калі вось гэта ваша спантанная супольнасць, якая склалася з агульнага інтарэса, агульнай дзейнасці, альбо калі вы спрабуеце сканструяваць. Вось гэта канструкцыя чагосьці штучная. Скажу, мне не вельмі цікава як даследчыку, як удзельніку супольнасці. І я ведаю, ну, у нас у Беларусі ёсць людзі, которые займаюцца гэтай тэмай у практычным сэнсе. Вот Мацкевіч, напрыклад, ён дае вельмі много рэцэптаў, Владимир Мацкевіч маю на увазе, ён дае много рэцэптаў, як трэба будаваць супольнасць, дзе кожны з удзельнікаў самавызначаны, ці самавызначаная ён, ці яна бяруць на сябе пэўныя абавязкі адносна агульных цэляў і так далей, і так далей. Супер. Гэта вельмі важная рэч там у сацыяльных трансфармацыях. Я трошкі іншым цікаўлюся, займаюся тымі рэчамі, якія адбываюцца, ці працэсамі, якія адбываюцца без планавання, без нейкай тэорыі, навязанай зверху, і такімі спантаннымі, нізавымі grassroots рэчамі. Вось. Окей, добра. Я, дарэчы, хацеў узгадаць, калі там вось гэтыя супольнасці, да, ты Мацкевіч узгадаў, што ён гэты экстэрытарыяльны даў свой там, значыць, в 2007 годзе, я уже вылетает з головы назва кнігі яго, да, вось дзе ён шукаў супольнасці, как бы не знайшоў, да, вось, але вось ты па твоих словах ты яшчэ ў 90-х уже что-то падобнае ствараў, да, ну в сэнсе як бы тое, што ты называешь для сябе, да, супольнасць, больш чым просто тусовка там нейкая, ці просто такой какой-то спонтанно сабраўшыся калектыў аднаразовы, да, вось я той, ну як бы падобна рабіў толькі у вось як ведаеш у гэтай галіне гульнявой, да, вось гэта стварэнне гульнявых кланаў, да, і падобныя рэчы. То есть гэта, ну, гэта не музыка, да, але таксама вось гэта дынаміка там групавання моладзі, да, у нейкія там калектывы, каб штосьці там агульны інтарэс, да, як бы дасягнуць і гэтак далей, гэтак далей. Вось. Про нестатычнасць, можа быць, памятаеш вось якіх-небудзь тваіх суполак, у якіх удзельнічаў, колькі яны па часе прыблізна існавалі, вось так, музычныя? Гэта быў год, два, ці ўсё па-рознаму, ці як бы там, ну, ці можа штосьці сярэдняе твой досвед як бы табе падказаў? Ведаеш, это нават не год-два. Мне, насамрэч, пашанцавала мець справу з такімі калегамі, аднадумцамі,
которые стартавалі. Я пазней уже далучыўся, а яны пачалі вось ствараць гэтыя суполкі музычныя, музычна-культурныя. І гэта нават у адным выпадку гэта каля 10 год было, у іншым нават больш, можа 15. Канешне, ўсё гэта трымаецца звычайна на адным ці двух людзях, якім гэта больш за ўсё трэба, так? І потым, ўсё залежыць ад таго, як далей мяняецца жыццё. Я лічу, што некалькі год існавання суполкі культурнай, бо іншай, гэта ўжо дасягненне, і гэта варта таго, каб гэта цэніць. І нават калі гэта некалькі месяцаў, я прывяду проста прыклад такі, который, думаю, знаёмы многім. У 2020 годзе у Беларусі паўсталі вельмі многа розных супольнасцяў, лакальных, дваравых, якіх заўгодна. Магчыма, яны існавалі там некалькі месяцаў, пакуль іх там не заціснулі, альбо пакуль людзі згубілі сувязь, альбо гэтая сувязь была перарваная, там, не ведаю, пасадкамі людзей, рэпрэсіямі і так далей. Але нават за гэтыя тыдні і месяцы людзі паспявалі зрабіць вельмі шмат для адзін аднаго, для таго месца, у якім яны жывуць. І калі вяртацца да музыкі, то я лічу і паўсюль расказваю пра гэта, рэкламую замежным калегам на канферэнцыях, што тое, што было ў Беларусі, вось гэтыя дваравыя івенты, канцэрты, тэатральныя пастаноўкі, культурныя падзеі ў абсалютна пустых месцах, якія кожны з нас там праходзіць штодня і не заўважае, нейкія там дзіцячыя пляцоўкі, нейкія проста пустырі паміж дамамі. То, што называецца non-places у такой урбаністыцы і сацыялогіі. Не месца. Это фактычна утопія, так, толькі ў негатыўным сэнсе. І вось гэта унікальны фенамен у глобальнай гісторыі супольнасцяў. Чалавецтва. Чалавецтва. Сапраўды, я без перабольшвання, таму што так падобных рэчаў у свеце, не ведаю, там рух Occupy у ЗША, там 10-11 год, было штосьці падобнае, але там іншы бэкграунд, іншыя рэсурсы, іншае стаўленне дзяржавы, магчыма, і паліцыі і так далей. Таму вось тое, што адбывалася ў Мінску і па-за Мінскам, у іншых гарадах, это проста унікальная рэч. І цікава, што, нягледзячы на гэтае, на пераслед, на ўсе перашкоды, людзі працягвалі камунікаваць і тады, калі пратэсты, уласна, былі падаўленыя, так? І яны, я думаю, што многія працягваюць камунікаваць. І яны шукалі формы магчымыя для таго, каб працягваць рабіць тое, што яны робяць, а сапраўды, каб гэта было дазволена. Я не ведаю, памятаеш, я думаю, што памятаеш, і гледачы памятаюць. Была такое спроба, што, мабыць, вось гэтыя актыўнасці дваравыя, не ведаю, там, канцэрты і пасадкі дрэваў, і чаяванні, і ўсё такое, і ввогуле дбанне пра месца, дзе ты жывеш, мабыць, гэта можна ў нейкай іншай форме правесці, легалізаваць, арганізаваць. Катосы, гучало такое слово. Там, да. Я нават там был некалькі інтэрв'ю з такімі людзьмі рабіў для кнігі. Што з гэтага выйшла, ці магло з гэтага штосьці выйсці ў тых умовах, гэта іншая справа, але вось такое памкненне было, і вось гэтая спантанная структура, яна шукала для сябе форму больш арганізаваную. І тут я ўжо зноў згадаю Віктара Тёрнера, яго жонку Эдіт, антрапологаў, яны развівалі яшчэ такіх две класных канцэпцыі. Communities, это похоже на комьюніці, а гэта калісьці быў рэлігійны тэрмін пра такое яднанне падчас там малітвы і так далей. А у іхным
чытанні, разуменні гэта пра пачуццё еднасці, якое узнікае ў людзей, якія перажываюць разам пэўныя падзеі і абставіны. Не абавязкова пазітыўнае. Гэта можа быць, не ведаю, наведванне канцэрта Макса Каржа, паход на хакей ці на футбол, сумесны мітынг за ці супраць чагосьці, так, альбо сумеснае перажыванне нейкай бяды, нейкай катастрофы, чагосьці, што людзей аб'ядноўвае, і яны, канешне, у іншых словах, эмоцыях і тэрмінах гавораць, это і гаварылі б табе пра гэты досвед, але вось такая спантанная сувязь. І Тёрнеры кажуць, што окей, ёсць спантанны камьюнітас, который узнікае з ніадкуль. Раптам вы яго адчуваеце, адчуваеце вы гэтую салідарнасць з іншымі, братэрства, сястрынства, еднасць. Але гэта штосьці такое кароткатэрміновае, так? І ці можаце вы это паўтарыць? Вось спробы паўтарыць вось гэтае перажыванне, вось гэту еднасць, блізкасць, адзінасць памкненняў, гэта ўжо такі ідэалагічны камьюнітас, вы ці нарматыўны, вы выпрацоўваеце пэўныя нормы, як мы можам дзейнічаць, як мы павінны ўзаемадзейнічаць паміж сабой, з асяроддзем, каб вось гэтую салідарнасць не згубіць, як яе трымаць. Ну і да пэўнага моманта гэтыя спробы, канешне, могуць быць удалыя, але раней ці пазней, як я казаў, гэта структура і антыструктура, просто новы нейкі рух, ён вось гэтую закасцянелую структуру, ён будзе яе, стараючыся ажывіць, ён можа яе разбурыць. І гэта як бы натуральны такі працэс. А вось тыя, хто не хоча ніякіх рэформаў, яны, канешне, гэтага баяцца, таму што, распад закасцянелай структуры гэта страшна, відаць. І яе трэба абараняць, нават калі яна ўжо не функцыянуе як след. Окей. Я трохі вось пра гэтага аднаго чалавека, там дзесьці 5 хвілін таму, да, я гэта запісаў, пра вось, што там, наколькі я правильна зразумеў, што звычайна вось гэтыя суполкі, так, ці музычныя з твайго вось досведа, да, што яны трымаліся там, ты назваў, аднаго некалькіх людзей, так? Правильно разумею. І тут пытанне, а калі гэта адзін чалавек, які гэта ўсё на сваіх плячах, вядзення сеці, яшчэ што. Ці гэта можна лічыць, на твой погляд, супольнасцю? Ці можа гэта проста праект нейкага аднаго чалавека? Што таксама не кепска, гэта няма ніякай канатацыі кепска-добра, проста я хачу вось как бы зразумець мяжа адзін, да, адзін у ядрэ, да, вось у гэтым цэнтры, да, гэта супольнасць? Я б таксама хацеў зразумець, і я адразу прадумваю мільён варыянтаў, мабыць, ужо цяпер у сучасным свеце это можа быць адзін чалавек, і там супольнасць нейкіх AI-агентаў з імі дзейнасцю і паміж сабой камунікуюць, але ўсё-такі гэта не. Мне цікавыя людзі, і аднаго чалавека, канешне, мала для супольнасці, як бы для таго, каб пачаць вось гэтую ланцуговую рэакцыю, мабыць, так. Пачаць уцягваць вось гэтае поле, вось гэтая сетку камунікацый і стасункаў іншых людзей, запаліць іх чымсь, матываваць, так? Магчыма, людзі самі матывуюцца. Але, канешне, калі адзін чалавек потым штосьці цягне і прадстаўляе гэта як супольнасць, то гэта зусім такая уяўная супольнасць, што, дарэчы, яшчэ адзін такі тэрмін важны ў сацыялогіі, уяўная супольнасць. Гэта можа быць і нацыя. Мы сябе ўяўляем, што мы вось адна цэласная супольнасць. Бенедикт Андерсон, так, да? Так, Бенедикт Андерсон. Вось, так што я думаю, што не. Павінна быць сетка. Дарэчы, я зноў у нейкія тэрміны. Класна, ёсць такі тэрмін, калі гавораць пра групы і супольнасці, CAT-NET.
Это значит не сетка котов, а категория и network. Это значит, что в принципе у группе павінны супадаць две рэчы. Першая катэгорія — гэта тое, што вы все лічыце сябе, што вы адносіцеся да адной нейкай катэгорыі. Допустим, мы беларусы, там мірныя людзі і так далей, альбо мы там, не ведаю, музыкі тэхна, альбо мы жыхары нашага двара, і ёсць катэгорыя. Так, але мы можам як бы ідэнтыфікаваць сябе як такія, але насамрэч не мець ніякіх стасункаў нетворкінгу, сеткі з іншымі людзьмі з такой жа катэгорыі. Таму важны вось гэты кампанент network. Это значит, паміж вами павінна быць жывая сувязь. Не толькі ідэнтыфікацыя, што я вось адношуся да гэтай групы, а сапраўды жывая сувязь, вы звязваецеся не толькі там з адным-двумя, а вось гэта ёсць цэлая сетка, якая функцыянуе, ёсць дынаміка, вы абменьваецеся інфармацыяй, рэсурсамі, вы разам нешта робіце, вось тады гэта супольнасць. Ну так, вось калі казаць пра гэтую структуру антыструктуру, я вось калі ты казаў менавіта пра вось гэту закасцінеласць у сваіх назіраннях, я гэта як бы падзяліў, звычайна дзелю на пакаленне, да, і гэта часам, і калі казаць, напрыклад, супольнасць фізічная, да, і супольнасць такая уяўная мадэль, которая у нас у галаве ўзнікае, да, як бы у калектыве, да, як бы такі, не ведаю, ці ідэал, ці проста той, як бы рытм, у якім гэта ўсё ці структура, да, якая ў галаве ўзнікае у калектыўным нейкім дзеянні, да, і што выдзеліў, што пакаленні сябе замяняюць, да, яны замяняюць праз нейкі, там, назовем так, у маіх назіраннях 3-3,5 гады, вось, нават калі гэта ёсць амаль тыя самыя людзі. Можа замяніцца адзін чалавек такі ядзерны, да, ці два там з трох, ці наадварот адзін з трох, да, ці часам нават бываюць тыя самыя людзі, але гэта ўжо як бы новае пакаленне чагосьці, да, бо та структура, у якой працавалася 3 гады, можа быць, ці колькі, да, вось, комфортна і з нейкім каэфіцыентам, да, там, з нейкім назовем так, прадуктыўнасцю ці нейкай выніковасцю, да, якую чакала ці бачыла супольнасць у дасягненні свайго ідэала, да, там гэта ўсё было здорава, цікава. Я бачу і вельмі буду рады, калі вось гэтых Тёрнераў яшчэ скінеш арыгінальныя назвы па-англійску ці па нейкой мове там лепей іх знайсці, таму што я запісаў па-беларуску, да, я там замест Це, і, може бути, пасля пачну шукаць, і не тых знайду, антрапологі, сім'я, як я разумею, яны вось гэты спантаннасць духа. Цікава, я прям бачу, што ёсць што пачытаць і паглядзець, да, у гэтым плане. Можам к музычнаму перайсці, так? Давай. А то у нас, мы праз палову ўжо прашлі нашага сённяшняга падкасту. Вось гэта тэма, значыць, вось гэтых, як я зараз працытую цябе, да, што я памятаю, з вось гэтых спантаннасці, да, вось гэты спантанныя, добра, не спантаннага пачнем з гэтых гуртоў, да, якія пелі вось, пашпарт незалежнай рэспублікі Мроя, да, я вось яшчэ сустракаўся з такім славенскім праектам Лайбах, яны таксама нейкі вось там такі вельмі пафасная, такая эстэтычная у іх была, назовем так, эмбіент, да, клімат такі, да, вось, і яны таксама вось прэтэндавалі на нейкую там ці пабудовваць гэтай такой спантаннай утопіі ці антыутопіі пры праслухоўванні гэтага. Я хачу, вось, каб завярні нашу тэму менавіта творчасць гэтых калектываў. Дарэчы, што я таксама, у мяне будзе пытанне, ці ёсць музычны калектыў супольнасці, да, але гэта пазней задам у канцы нашай тэмы, да. Вось, ці вось гэтыя, значыць, тэмы, якія падымаюць калектывы музычныя,
у пабудове чаго яны там, ну, на што яны ўплываюць? Вось гэта пашпарт гэтай незалежнай рэспублікі Мроя. Навошта гэта? Гэта такая фрайда, як бы, ну, не ведаю, нейкі такое падарожжа ў мір там уяўнага грёз, да, ці з чаго яшчэ, як гэта па-беларуску дакладна не ведаю. Ці гэта ўсё ж такі штосьці будуючае? Вось цікава твои разважанні тут. Ну вось мне самому было у пэўны момант стала цікава, чаму музыкі прыдумаюць для сябе такую міфалогію, эстэтыку, што яны з'яўляюцца пэўнай рэспублікай, так? Напрыклад, новая рэспубліка Мроя. Спачатку была Мроя, потым новая рэспубліка Мроя. І ну, я, мабыць, нават не буду зачитывать, вспомню, як ёсць. Ёсць кніжка про НРМ класная. Іх Мроя называется так. Я нават у Беларусі, мне падаецца, маю яшчэ. Супер. І там ёсць такая цытата, не ручаюся за адэкватны успамін, што Рэспубліку Беларусь мы яшчэ не пабудавалі, ну, калі гэта пісалася, там, на пачатку 2000-х, здаецца, але пабудавалі, прынамсі, Рэспубліку Мроя, так? Ну, гэта не пісаў журналіст Ракіцкі пра гурт. І вось гэта якраз пра такую пабудову утопіі нейкай іншай рэальнасці. Все разумеюць, што гэта гульня у рэспубліку. І калі ты мне скінуў іхны фан-клуб, сайт фан-клуба, так, НРСМ, так? Гэта такая, з аднаго боку, гульня, з іншага боку, гэта форма падтрымлівання сувязяў, падтрымкі сувязяў з людзьмі, которым падабаецца. Не вельмі хачу казаць слова фанаты, тым, каму падабаецца гэтая музыка ў пэўнай ступені, так, уключанасці, наколькі яны там фанацеюць моцна ці не. Гэта цікавая гульня, і гэта ўвогуле адлюстроўвае такую тэндэнцыю, якая існуе ў контркультуры, у музыцы, ствараць вось гэтыя часовыя прасторы свабоды. Ну, ёсць таксама такі тэрмін temporary autonomous zone, часовая аўтаномная зона. Это як вось гэтыя дваравыя канцэрты. Гэта такая, сярод вось нейкай жэсці вы ствараеце нейкае месца, у якім ёсць штосьці жывое, творчае, якое ператварае людзей. Ну, праходзяць праз гэтую прастору выпадковыя мінакі, там, бабулькі, дзядулькі, хто заўгодна, і яны проста аказваюцца захопленыя тым, што там адбываецца. Магчыма, яны там уступаюць размову і так далей, і выбудоўваецца новы погляд на месца, на сваіх суседзяў, на людзей, якіх ты ведаў, можа, з іншага боку, і так далей. Вось гэтай прасторы шмат чаго магчыма, але яна не можа існаваць доўга, зноў-такі, і яе каштоўнасць у тым, што яна існуе коратка. Ну, вось гэтае прыдумванне такой міфалогіі, вось гэтага пашпарта, ну, гэта такая сімвалічная спроба аформіць неяк, так, затрымаць гэта. І мне стала гэта цікава, я стал шукаць прыклады ўвогуле беларускія музычныя і каля музычныя такія фенамены, што падобнага яшчэ ёсць. І я, ну, пазнаходзіў некалькі такіх прыкладаў, такіх маленькіх ці больш буйных утопій, звязаных з музыкай ці не. Ну, утопія — гэта ідэальнае нейкае грамадства, которое насамрэч няма і немагчыма, так? Ну, тут дэфініцыя, ты гэта разумееш, але ты імкнешся, і нават ты можаш разумець, што пабудаваць утопію ты не можаш, але пакуль ты спрабуеш хаця б нейкія элементы яе прыўнесці, то гэта ўжо ператварае твоё асяроддзе, робіць яго лепшым. Ну, у ідэале, так, а не горшым, калі ты не робіш антыутопію. І вось гэта вельмі класны прыклад з НРМ пра гэтую рэспубліку, которая паўстала за места Рэспублікі Беларусь, которая павінна была быць там іншай. Ну,
Далей ёсць такая штука, вот я цяпер цябе раскажу табе пра і нашым гледачам слухачом два такіх прыклады сутыкнення музычнага і немузычнага палітычнага візіі такой утопіі. Вось ёсць Макс Корж, знакаміты рэпер, который вось летась сабраў у Польшы там не ведаю колькі 80 000 чалавек, там ацэнкі расходзяцца. І недаўна ён выпусціў відэакліп з нарэзкай канцэрта, і там пэўны ёсць маніфест такі про тое, што вось гэты стадыён, тыпу, як ён там кажа, што за сценамі гэтага стадзіка, то бок стадыёна, жывёльны свет. Свет жывёлаў, дзе з нас робяць жывёлаў, ператвараюць у лічбы і целы. То бок, пакуль ты вось гэтай часовай аўтаномнай зоне, вы там, мы все разам перажываем гэту еднасць, братэрства, мы разумеем адзін аднаго там без словаў, звязаныя праз музыку, а навакол нас нейкая жэсць за гэтымі сценамі. То бок, ну, можна сказаць, што гэта такая утопія, але я б не называў гэта часовая аўтаномная зона, таму што часовая аўтаномная зона, канцэпцыя пайшла з анархізму. Так? Это анархісцкія корні. То бок, бізнесам, камерцыяй, капіталізмам там не пахне. А мы разумеем, што кожны папулярны артыст, ён так ці інакш уключаны ў капіталістычныя стасункі, арганізаваць такі здаравенны канцэрт, это зусім іншая рэч, іншая дынаміка, і чым там нейкі спантанны рэйв дзесьці ў лесе, дзе толькі людзі, якія ведаюць адзін аднаго, сабраліся. Так? І вось у яго такая візія. Але ёсць яшчэ цікавая штука. Ёсць пэўныя палітыкі ў Беларусі, ці, як назваць, мысляры, актывісты, візіянеры, якія гавораць пра новую Беларусь. Многа хто пра гэта гаворыць, я не магу гэты тэрмін успрымаць па-за іранічным кантэкстам, таму што это як бы значыць, што старую Беларусь мы ўжо тыпу паставілі крыж. Не. Я не гатовы так рабіць, і таму новая Беларусь для мяне трошкі іранічная. Але вось ёсць гэта многа хто на працягу дзесяцігоддзяў апошніх ужываў гэты тэрмін, але асабліва ён стаў папулярны пасля 2020 года. Но людзі проста бачылі, мелі рознае бачанне таго, як павінна быць іншая Беларусь, як яна павінна выглядаць. У новай Беларусі не будзе таго, там таго. Ці будзе вось гэта і вось гэта. І ёсць, урэшце, апроч вось гэтых такіх абстрактных давольных размоваў, напаўжартоўных, узнік таксама праект лічбавай новай Беларусі, аплікацыя. Так? Зараз яна, здаецца, называецца «Свае» і так далей. І я проста памятаю, што напярэдадні канцэрта Каржа у Варшаве адзін з прамоўтараў гэтай праграмы, якая імкнецца стварыць такую супольнасць, канешне, але я не ведаю, на якіх каштоўнасцях. І ён звярнуўся, Пракоп'еў, успамінаў, як яго. Ён звярнуўся да Каржа і сказаў, што калі Макс прарэкламуе нашу аплікацыю, нашу новую Беларусь са сцэны для ўсей сваёй аўдыторыі, то гэта будзе проста супер. Мы адразу атрымаем усіх гэтых падпісчыкаў. Так. І, паглядзіце, гэта як бы две візіі, две нейкіх утопіі. Там артыст хоча стварыць там сваю суполку фанатаў сваіх, допустим, ці аматараў яго творчасці, на пэўных прынцыпах, на пэўных каштоўнасцях, якія ён агучвае праз трэкі, праз такія маніфесты са сцэны ці ў кліпах, так? З іншага боку, ёсць людзі з палітыкі і сферы распрацоўкі розных лічбавых рашэнняў, у которых ёсць свая візія таго, што такое супольнасць, конечно, ў большым маштабе, але і з вузкім, чыста беларуская.
Потому что у Каржа там не толькі беларусы, там же людзі з абсалютна розных краін, і ён не кажа там пра Беларусь амаль што, ну, там мы ўсе разам, а хто мы, і таксама не зусім зразумела. І Корж гэтай кажа, што па-за стадыёнам ёсць іншы свет жывёльны, дзе з нас робяць лічбы. Ну, ясна, што гэта датычыцца і вось гэтых лічбавых рашэнняў. То бок, ну, гэтыя две візіі, яны не могуць проста супасці і разам спрацоўваць, як мне падаецца. І тут вось мне гэта вельмі цікава паглядзець на гэта, прааналізаваць, што людзі ўкладаюць у адну іншую візію, як яны сутыкаюцца, а як бы, ну, а Польшча на гэта глядзіць зусім па-іншаму, польскае грамадства, напрыклад, ці беларускае, ці украінскае, таму што адзін канцэрт можа ўзарваць там адразу некалькі розных публік і грамадстваў і паставіць на вушы. Мы яшчэ пра гэтыя каржы пагутарым. Я хачу пагутарыць з табой, трохі вярнуцца да вось гэтых першых узгадкаў. Вось гэта, ну, лепей будзе так пытанне паставіць. НРМ, на твой погляд, гэта супольнасць, гэты набор, не ведам, з людзей, музыкаў, выканаўцаў, да? Вось, ці гэта ўсё ж такі лепей па-іншаму называць. І тое самае пра вось гэты НРСМ, калі была магчымасць пагрузіцца ў іх. Ці гэта асобная супольнасць, калі гэта супольнасць наогул? Ці, ну, у твоей дэфініцыі, у твоей як бы бачанні, гэта ёсць супольнасці наогул, нейкіх відаў, да, разнавіднасцяў? Ці гэта ўсё ж такі нейкая іншая форма арганізацыі людзей? Для мяне, як даследчыка, гэта адназначна супольнасці, так? І музычны калектыў, і фанаты, так? І фанаты, так. Ну, окей, тыя, хто любіць творчасць, якія ведаеш слова, тыя, хто падтрымлівае творчасць, так? Так, то бок, калі я гэта даследую, для мяне гэта пэўная супольнасць, якую я там аналізую нейкімі інструментамі. Я думаю, што для часткі людзей, ну, зноў-такі скажу, што трэба пагаварыць і паслухаць, як яны да гэтага ставяцца, як бы проста такая забава, жарт. Ну, таму што, ну, калі гаварыць пра фан-клубы, там нейкія фэндамы, ці на сучасны лад, якіх называюць, то ўсё роўна там ёсць такі core, такое ядро, дзе ёсць людзі, вот яны проста апантаныя, уключаныя ў гэту, яны падтрымліваюць сувязі, яны там робяць сустрэчы нейкія, там абменьваюцца рэсурсамі, штосьці робяць. Ну, там супольнасць ёсць у любым значэнні. Як глядзяць на гэта музыкі, я думаю, што таксама, і таму што для іх важна, што на іхныя канцэрты збіраецца таксама не рандомны натоўп людзей, а ёсць хтосьці, хто, ну, можна прадказаць. А вось гэты, ну вось, і зараз, калі так уже связаць сітуацыю, што на нейкі музыка збірае, ну, шмат музыкаў збіраюць стадыёны, так, назовём так. Это не только кейс Корж кейс, да, але, наколькі разумею, ты як даследчык заўважыў, што гэты выканаўца карыстаецца мы-яны, так, вось гэтай катэгорыі, да, што ёсць мы тут і цяпер у нейкім там вось гэтым утапічным флеш-рамках, которые хутка прыйшлі, хуткая сутнасць, там это такой хуткая утопія, да. Вось, і ёсць яны, якія як бы супрацьпастаўляюцца гэтай групе, да. Вось я правільна разумею, што вось гэта так ідзе. Але іншыя музыкі, як бы, у пэўным сэнсе, я мала хадзіў на такія канцэрты, але я адчуваю, што, можа быць, так вось такі спіч не быў дакладна, але шмат ёсць музыкаў, якія як бы праз сваю творчасць паказваюць, што вось мы тут з такімі вось каштоўнасцямі, а вось там какие-то іншыя каштоўнасці, да, может быть, нават не называючы, што яны там ёсць, але вось тут мы сабрались з такімі каштоўнасцямі, там, не ведаю, падтрымліваем мір ва ўсім свеце, ці яшчэ штосьці падобнае, да, такія пацыфістычныя там рэчы, ці нават вось гэтыя, я нават узгадую гэты Вудсток, да, вось гэта гісторыя, да, там же таксама па сутнасці што-то падобнае такое вось адбывалася, да, што быў як бы, ну, і па сутнасці гэта такая скамуляваная утопія, да, яна як бы спрадукавала какие-то эфекты пасля, да, пасля сябе, там розныя
падгрупы, групы ствараліся ў сэнсе суполкі, супольнасці, нефармальныя калектывы з гэтага, да, і ў гэтым штосьці адбылося. А вось наколькі ты заўважаеш, вось, напрыклад, творчасць ці НРМ, ці якіхсьці іншых гуртоў, да, якія стваралі вось гэтыя утопіі, ці былі эфекты, пасля іх ствараліся яшчэ нейкія вось такія калектывы, групы, якія, для якіх вось гэта утопія стала мэтай, да, стала як бы кірункам іх развіцця, там, разбудовы, да, вось, ну, я вось гэты НРСМ узгадаў, можа быць, у цябе ёсць нейкія яшчэ прыклады. Беларускага такога свету, яшчэ калі ў Беларусі все было. Так, я про гурты, шчыра кажучы, я не скажу, таму што увогуле вось гэтым пластом не электроннай музыкі, рок, я ніколі не быў уключаны. Я скажу, што тут я абсалютна навічок, я літаральна некалькі гадоў таму увогуле пачаў гэтым цікавіцца, я быў поўнасцю ў электроннай сцэне, але цікавыя прыклады з таго, што я назбіраў, такіх утопій. Ну, вось мне вельмі такі класны прыклад, мне здаецца, вот у Амерыцы ёсць фэст Burning Man, так? Ага, так, ну, таксама вось добра. І там была летась была беларуская сцэна, ці беларуская пляцоўка, Мара называлася. Зноў-такі, гэта пра Мару. Ну, і арганізатары, яны так і сказалі, што мы робім утопію, заснаваную на эмпатыі. То бок, мы вось ствараем часовую утопію, дзе мы хочам з аднаго боку перажыць сумесна гэты досвед, але мы хочам таксама і прэзентаваць там Беларусь. Ну, таму што там украінскія пляцоўкі там ужо былі. Беларусы яшчэ там да рэвалюцыі, скажам, да 20-го года, таксама спрабавалі, гуртаваліся ў Беларусі, рабілі івенты, планавалі, што можна зрабіць там на Burning Man. І вось зрабілі. І нам цікава, конечно, так працуе, ну, гэта чыста амерыканская штука, што табе спачатку выдзяляюць пэўную там кавалачак зямлі. І калі ўсё ў цябе пройдзе окей, то ў наступным годзе табе дадуць больш зямлі. Ну, гэта, для мяне гэта так, просто такая квінтэсенцыя капіталізму. Хаця вось гэты Burning Man, ён якраз вырас з гэтай канцэпцыі анархічнай, вось гэтага temporary аўтаномных зон, вось гэтых часовых. То бок сам Burning Man, ён як такая часовая зона, конечно, которая капіталізавалася, ну, як бы, так ці інакш яна просто ператварылася ў пэўную структуру. І вось гэты класны такі прыклад. А іншы прыклад, я, на жаль, не памятаю імя распрацоўшчыка, беларускі навукоўца, который з'ехаў у ЗША працаваць, уже, мабыць, гадоў 20 таму, ён стварыў такую музычна, не ведаю, як сказаць, музычна-сімвалічную віртуальную супольнасць «Другая Беларусь», Second Беларусь, на такой платформе Second Life, такая віртуальная, так, Second Life, здаецца, называецца, віртуальная такая прастора, дзе ты ў выглядзе аватараў вандруеш там па пэўных лакацыях. І вось ён таксама там выкупіў у некага гэтай віртуальны остраў, здаецца, у украінскіх аватараў. І ён на гэтым маленькам острове заснаваў такі віртуальны Мінск, віртуальную Беларусь. Там на адным маленькім лапіку вось гэтай лічбавай зямлі там ёсць пэўныя гарадскія славутасці Мінска, там можна ўбачыць розныя сімвалы, там і дранікі, і ўсё, што хочаш, і арнаменты, і так далей. І плюс, як адгалінаванне гэтага праекта ці частка яго, ён назбіраў, ну, гіганцкую калекцыю, я не памятаю, колькі яго, сотні, мабыць, трэкаў беларускіх артыстаў, загрузіў на YouTube з такім спецыяльным згенераваным відэашэрагам, который іх ілюструе. Для яго гэта, ён гэта называе мроева, тыпу такое штосьці. І як ён гэта канцэптуалізуе? Ён сказаў, што, ну, як бы мы можам гаварыць пра гэта, што вот, это некае піратства, чалавек без запыту ўзяў у іншых артыстаў музыку, размясціў я на Ютубе,
А што ён хацеў гэтым зрабіць? Ён кажа, што я хацеў стварыць альтэрнатыўную культурную прастору для кожнага беларуса, кожны беларускі, каб яны, неважна, дзе яны знаходзяцца, яны маглі быць у гэтай прасторы і маглі знайсці гэтую музыку і дзяліцца ёю. То бок, чалавек вось таксама стварае пэўную такую музычную утопію, ці як ёсць такі тэрмін аўдыётопія. Это такая вельмі, мабыць, кароткая на працягу трэка, который тебе песні, которая тебе некуды уносіць у нейкія месцы. Так, і вось чалавек накампіляваў іх там сотні, дадаў да іх нейкае відэо і стварыў яшчэ вось гэтую віртуальную Беларусь, і вось такі цэлы праект. Гэта, ці ёсць гэта супольнасць, калі ён працуе там адзін, я не ведаю, напэўна, не. Але ці ёсць супольнасць людзей, которые там праводзілі пэўны час у гэтай віртуальнай Беларусі? Ці ёсць яшчэ іншыя праекты падобнага кшталту? Мне б цікава было б таксама даведацца, таму што я скажу, вось гэты накірунак пра утопіі, музыку і супольнасці, гэта такое для мяне такая светлая частка таго, што я даследую, такая светлая, радасная, прыемная і такая пазітыўная. Выглядае вось тое, што прыклад апошні ты распавёў, я уявіў адразу, што гэта больш нейкі інфраструктурны такі элемент, так, які дазваляе вось гэтай уяўнай супольнасці, так званай imagine community, да, на такім на нацыянальным узроўні захоўваць вось гэту сувязь, да, з артефактамі, да, якія пакінулі іншыя, да, вось таму я пакуль я не бачу гэта як, напрыклад, нейкая сувязь беспасрэдная ці паміж людзьмі для стварэння менавіта гэтага транслятара, гэтай формы, да, што вось я напаўняю, і як ведаеш, як пераклад нейкай, напрыклад, праграмы ці кнігі, ці яшчэ ці фільма, да, вось ёсць такія суполкі беларускія, якія збіраюць людзей і нават дублююць яго, да. Вось, і тут можна памацаць, может быць, такой за гэтым стаіць таксама нейкі маленькі калектыў, да, там з 2-3 чалавек, як мы гэта казалі, і працуе над гэтым. У нас час уже прайшоў, я хочу задаць пытанне ад слухачоў, добра? І вось мы скончым ужо тады, да? Я разумею, што мы дамаўляліся на гадзіну. Наколькі музычная супольнасць можа ўдзельнічаць на іншую частку жыцця чалавека-слухача на думку госця? Вось так пытанне. Даслова выручыць. Наколькі можа ўздзейнічаць на іншую? Гэта, канешне, залежыць ад чалавека, наколькі ён для яго важная, гэта музыка і, ці ён спажывае музыку, ці ён яе стварае, ці ён стварае нейкія падзеі, ці неяк удзельнічае па-іншаму. Я знаю проста людзей, которые толькі гэтым і жывуць. Магчыма, я пэўны час таксама быў такім чалавекам, для которых... я скажу так, што ў мяне да сёй пары большасць маіх сяброў гэта все праз музычную дзейнасць. Тыя, з кім мы разам штосьці рабілі ў музычнай сферы. І хоць гэтыя людзі па ўсёй планеце ўжо там раскіданыя, мы трымаем сувязь. Таму што якраз на нейкім такім базавым узроўні ты праз сумесны музычны досвед ты усталёўваеш такую сувязь і давер. І тут яшчэ вельмі класны тэрмін, такі рытуал узаемадзеяння, такі таксама сацыялагічны. Гучыць абстрактна, гэта нейкае сумеснае перажыванне, канцэрт, мітынг, не ведаю, футбольны ці хакейны, ці які-небудзь іншы матч. Для людзей, для многіх падобныя перажыванні могуць быць аднымі з найлепшых у іхным жыцці. Так, вось, у кагосьці можа быць штосьці яшчэ, а вось такое узаемадзеянне з іншымі, напоўненасць нейкай эйфарыяй, еднасцю, салідарнасцю, гэта становіцца такім прыкладам сумеснага перажывання калектыўнага іншых людзей побач, якое потым вызначае тваё жыццё. Гэта можа быць музычная дзейнасць, можа быць, не ведаю, палітычная, спартыўная, як я сказаў, можа быць штосьці яшчэ.
Але гэта можа чалавека трансфармаваць і потым вызначаць для яго тое, што ён робіць далей, ці яна, так, пэўная трансфармацыя можа адбыцца. Ну, але вось ты ў пэўны момант казаў, што вось чалавек праз некалькі год змяняецца, і можа яму стаць гэта нецікава, замяцца супольнасцю, цягнуць яе на сабе. Мне хацелася там паразумнічаць і сказаць, што вось буддысты кажуць, што ніхто з нас ніколі не застаецца адным і тым жа чалавек. Ну, гэта сапраўды так. Ну, там, ты да я, там, 10 год таму, трошкі, канешне, іншыя людзі. Дакладна. Нават калі не браць там біялогію змены нашых клетак. Але і па тым, што мы робім, што цікавімся, дзе мы жывем і з кім камунікуем, гэта ўсё, канешне, на нас уплывае. Ну, таму прапорцыя в нашым жыцці нейкіх рэчаў вось в гэтым годзе гэта важна, потым у нас будзе нешта яшчэ. Але я, каб падытожыць, скажу, што знайсці сваю супольнасць гэта, канешне, важна. Мабыць, не назаўсёды, каб ужо вось я знайшоў, гэта мае людзі, я з імі там і памру. Не. Але мець пэўную групу людзей, з якімі у вас ёсць, вы не толькі праводзіце час там, але вы нешта робіце, ствараеце. Ну, гэта, канешне, важна. Добра. Да, насамрэч я жартую з жонкай, часта размаўляю пра супольнасці, ну як бы яна ўжо как бы вушы пражужжаў, што нельга ўступіць у адну і ту ж супольнасць двойчы, да? Сёння ты ўступаеш у адну, а заўтра гэта ўжо другая. Гэта такі як бы жывы арганізм у пэўным сэнсе, да, які я нават, ну, как бы трохі як бы пра ну, у кніжкі на гэтым вельмі фокусуюся. Гэта як бы адна з такіх цэнтральных тэмаў, да, што вось гэта дынаміка, да, у якой мы пастаянна працуем, што гэта як бы не статычная форма, да. Я нават больш акцэнтую, што тыя структуры, якія будуюцца ў нашых галовах, яны даволі хутка разбураюцца аб рэальнасць, да, гэтага арганізму, які пастаянна змяняецца. Вось так. Нават у пчаляроў, я маю трохі гэты пчалярскі бэкграунд, ёсць такая ну, дарэчы, даволі цікава, што ёсць адзінка, гэта адна пчала, да, а ёсць суперарганізм, гэта вось гэта пчаліны рой, да, як называюць, пчаліная сям'я. І вось у гэтым плане супольнасцямі я пачынаю знаходзіць вельмі шмат агульнага, да, там і разбіццё роляў, і самавызначэнне, да, пчалы сябе ў калектыве, і хто гэта вызначае, да, хто становіцца каралевай, а хто становіцца працоўнай пчалой. О, я бачу, дзякую, падзякавалі за праслухоўванне. Я ну, хочу закінуць такую тэму, што я бачу, што табе цікава гэта тэма, і калі раптам штосьці будзеш, ці у цябе будзе нейкі там выходзіць цікавы там даследаванне тваё, ці нейкі прадукт, я ведаю, што зараз вельмі складана трымацца, вось як бы ўсё сачыць, бо мы все раскіданыя па гэтаму свету, да, пішы, вельмі я зацікаўлены пагутарыць з табой яшчэ па тваёй тэме, вось дзе ты там больш глыбока капаеш, вядома, праз гэта музычнае, ўсё вось як, дзе твой домен. І дзякуй вялікі за твой час, за вельмі змястоўную размову. У меня, вядома, больш пытанняў, я вось тут іх все записываў, але стараўся как бы падсумоўваць і задаваць нейкае штосьці, што самае такое в маёй галаве гарыць, і я, можа быць, чакаў, што вось знайду чалавека, які мне будзе адпавядаць і вось свой досведам дзяліцца. Мне гэта было вельмі цікава. Вось, ну і дзякуй слухачам таксама за пытанні, за падтрымку, я бачу. Я паспрабую гэта, я буду в Фейсбуку пісаць нейкую сваю там рэфлексію на нашу сустрэчу ці блогу, і я бы вось тыя аўтары, которые сёння прагучалі, я іх запішу там, каб маглі слухачы таксама пайсці там і заглыбіцца, хто захоча. Но я дакладна захачу кагосьці заглыбіцца там. Вось, і дзякуй вялікі, мы скончылі 6-й выпуск, і сёння, значыць, Павел, дзякуй вялікі. Не пакідай, я яшчэ пару словаў скажу, да, там слухачам, і ну, будь тут, добра, не сыходзь. Добра, я таксама хочу сказаць дзякуй, мне было цікава. Канешне, я таксама шкадую, што я, мабыць, не адказаў на твае пытанні так, як можна было б, але, ну, я думаю, што калі ты прааналізуеш потым усе свае выпускі, то ты там знойдзеш
шмат карыснага матэрыяла, мабыць, не тое, што чакалася, але штосьці цікавае, і паміж імі, мабыць, пэўныя агульныя нейкія рысы. Ну, мне дзякуй за запрашэнне, вельмі цікава было пагаварыць. Хоць шчыра скажу, сёння не вельмі добра сябе адчуваю, таму трошкі цяжкавата было, ну, але ж далі рады. Ну так. Ну і ведаеш, вось гэтага не хапае. Ну, я думаю, што ты як даследчык, там, навуковец, адчуваеш, што калі нейкую тэму распрацоўваеш, хочацца з кімсьці абменьвацца ёй, да? Таму што гэта і слоўнік, гэта і глыбіня, гэта і праверка гіпотэз, да, і ўсе гэтыя рэчы. І калі няма з кім гэта прагаварыць, вядома, сам з сабой гутарыш, але гэта не то, да? Не той смак і не той ўзровень рэфлексіі. Дзякуй вялікі, ну і будзем на сувязі. Ну і я яшчэ дадам, што парэкламую таксама. Вось зусім нядаўна, літаральна пару тыдняў таму, у польскім часопісе «Глісанда», гэта журнал пра сучасную музыку і гукавыя даследаванні, выйшаў мой артыкул, дзе там вельмі многа розных тэмаў закранута, ад акустычнай параноі ў Беларусі да захавання архіваў, якія знікаюць, і тым самым сціраецца гісторыя Беларусі. Вось можна знайсці 46-й выпуск часопіса «Глісанда» польскі. Ён ёсць у лічбавым і папяровым фармаце, каму цікава, можаце пачытаць. Абавязкова напішы пра гэта, каб я улучыў у рэфлексію фінальную. Добра, і тады будзе ўжо, ну, хаця б застанецца ў тэксце, гэта будзе прасцей, чым так вось хутенька прайшло. Добра, будзем на сувязі, пакуль. Супер, дзякуй, да пабачэння. Так. Так, ну мы скончылі гэту тэму. Вялікі дзякуй усім, хто слухаў. І сапраўды, так, сапраўды вельмі шмат музыка і выканаўцы ўплываюць на супольнасць, і пра гэты ідэал, да якога, які сеецца музыкамі, да, і пра гэтыя вось флэш-групы, да, вось вялікія флэш-групы ў выглядзе наведвальнікаў канцэртаў, якія, як бы, магчыма, хочацца акунуцца ў нейкую ванну утопіі, да, не ведаеце хуткага дафаміна, але музыкі гэта канцэптуалізуюць, да, нехта канцэптуалізуе больш дакладна, нехта нават там рэспубліку фарміруе ў галаве, да, такую, як бы, цэлая вялікая канструкцыя, а нехта спрабуе гэта вось, ну, як бы, як бы праверыць вызначанасць сваіх фанатаў. Наконт наступных выпускаў, магчыма, штосьці будзе ў весну, паспрабую арганізаваць, ужо ёсць цікавыя тэмы і цікавыя людзі, усё залежыць ад майго здароўя і часу, гэта таксама важна, таму сачыце, падпісвайцеся на канал і, паўтаруся, каму цікавы супольнасці, хто хоча пабачыць урэшце мою кнігу, я сам вельмі хочу пабачыць, падтрымлівайце, замаўляйце, рабіце прадзамовы, там шмат цікавага на больш чым 600 старонак з фоткамі, з выявамі, са схемамі і з маім досведам 20гадовым у вырошчванні супольнасці. Мы пра вырошчванне не пагутарылі, ну яшчэ пагутарым у наступных выпусках. Усё, усім пакуль.